Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Транспартны калапс на мяжы Беларусі з краінамі еўразвязу. Найбольш складаная сітуацыя ў пункце пропуску Берасці. Там на выезд Беларусі чакаюць 480 легкавых аўтаў і 79 аўтобусаў. А вось чэргаў сцежкавікоў у суседнім пункце пропуску Казловічы няма. На ўезд у Літву сітуацыя іншая. Там сабралася вялізная колькасць сцежкавікоў і меншая легкавых аўтаў. Затое няма чаргі з аўтобусаў. Шмат цяжкавікоў таксама чакае магчымасці заехаць у Латвію. А вось чарга з легкавікоў у Грыгораўшчыне адносна невялікая. Лукашенко задумаўся пра ўласную бяспеку пасля сыходу з прэзідэнцкага крэсла. На загад дыктатара зноў перапішуць крымінальны кодекс. Гэтак у крымінальным кодексе можа з'явіцца артыкул, што прадугледжвае адказнасць за гвалт або пагрозы гвалтам у дачыненні былога прэзідэнта краіны або чальцоў ягонай сям'і. За гэта будзе пагражаць да 8 гадоў зняволення. Да таго ж дапоўніць артыкулу паклёп на прэзідэнта і знявага прэзідэнта. Пры прыняцці зменаў гэтыя артыкулы будуць тычыцца таксама былога кіраўніка краіны. Акрамя таго прапаноўваюцца змены ў шэраг артыкулаў, у тым ліку тых, якія тычацца разгалошвання дзяржаўнай таямніцы, службовай таямніцы, несанкцыянаванага распаўсюджання інфармацыі пры размяшчэнні або перамяшчэнні ўзбраення ды вайсковай тэхнікі. Цяпер законапраект мусіць разгледзець так званы парламент, а потым яшчэ ухваліць Лукашенка. Палітзняволены Анджэй Пачобут быў згодны з'ехаць з Беларусі. Пра гэта польскаму выданню «Жэч Пасполіта» распавяла былая кіраўніца Саюзу палякаў Беларусі Анжэліка Борыс. Вядома, што ўвесну Борыс наведала Пачобута ў калоніі. Для атрымання дазволу на сустрэчу яна пісала асабіста Лукашенка. Паводле жанчыны Пачобут моцна схуднеў і выглядаў вельмі дрэнна фізічна. Я папрасіла яго разгледзець магчымасць выезду з краіны, калі будзе такая магчымасць. Ён сказаў мне так: калі ты лічыш, што так трэба паступіць, я так і зраблю. На маю просьбу ён пагадзіўся пакінуць краіну. Жыццё майго калегі для мяне важнейшае за ўсё. Падзяліцца падрабязнасцямі сустрэчы Анжэліка Борыс пастанавіла пасля заяваў польскіх палітыкаў пра нежаданне Пачобута пакінуць краіну. Яна зазначае, што ў 2021 годзе журналіст сапраўды не хацеў выязджаць з Беларусі, але з таго часу прайшло 3 гады. Беларусь адпусціла 4 грамадзянаў Латвіі, якіх затрымалі на мяжы напрыканцы ліпеня. 3 дзяўчыны і хлопец захацелі наведаць музычны фестываль «Віва Браслаў». Аднак падчас памежнага кантролю ў салоне іхнага аўта знайшлі пакунак з наркотыкамі. Супраць чацвёркі завялі крымінальную справу за незаконнае перамяшчэнне праз дзяржаўную мяжу небяспечнага наркатычнага рэчыва здзейсненая група асобаў. Паводле беларускага заканадаўства за гэта ім пагражала да 15 гадоў зняволення. Аднак праз некалькі дзён латышоў перавялі пад хатні арышт, а цяпер увогуле адправілі дадому. Як паведамілі ў эфіры дзяржаўнага тэлеканалу, на пакеце з марыхуанай не знайшлі біялагічных слядоў нікога затрыманых, а ў іхным арганізме слядоў ужывання наркотыкаў. Уладзімір Зяленскі апублікаваў відэа з узгараннем на Запорожскай АЭС. Паводле прэзідэнта Украіны пажар учынілі расійскія вайскоўцы, якія цяпер кантралююць станцыю. Расія, у сваю чаргу, абвінавачвае ў атацы ўкраіну. Кіраўнік акупацыйнай улады Запорожскай вобласці Яўгеній Баліцкі заявіў, што ахаладжальныя сістэмы станцыі загарэліся нібыта пасля абстрэлу ЗСУ. Паводле інфармацыі з тэлеграм-каналу АЭС узгаранне ўжо патушылі. У выніку яго ніхто не пацярпеў. І адзін і другі бок запэўніваюць, што радыяцыйны фон вакол АЭС і Энергадару ў норме. Усе 6 энергаблокаў цяпер у халодным супыні і пагрозы выбуху няма. Зяленскі заклікаў МАГАТЭ да рэакцыі і заявіў, што кантроль над станцыяй павінен вярнуцца да Ўкраіны, каб Расія не магла выкарыстоўваць АЭС у якасці прадмету шантажу. У сеціве з'явілася відэа з расійскімі вайскоўцамі, якія трапілі ў палон на тэрыторыі Курскай вобласці. Сярод іх байцы чачэнскага атраду спецвызначэння «Ахмат». Згодна з украінскім праектам «Хачу жыць», кадыраўцы трапілі ў палон падчас спробы ўцёкаў ад украінскіх рэйдавых групаў. Паведамляецца, што чачэнцы былі на дальніх лініях абароны расійска-украінскай мяжы за спінамі салдатаў тэрміновай службы. У будучыні палонных кадыраўцаў паспрабуюць абмяняць на палонных ваяроў ЗСУ. У Парыжы завяршылася 33-я летняя Алімпіяда. Адной з галоўных дзейных асоб у цырымоніі закрыцця стаўся галівудскі актор Том Круз. Ён саскочыў з даху стадыёну, а потом на матацыкле адправіўся з алімпійскім сцягам у Лос-Анджелес, дзе ў 2028 годзе пройдуць наступныя гульні.
У агульным заліку алімпіяды перамогу здабылі спартоўцы ЗША. Яны атрымалі 40 залатых медалёў. Столькі ж у кітайцаў, але ў іх менш срэбраных узнагародаў. Беларусы выступілі ў Парыжы ў нейтральным статусе, без сцягу і гімну, ды рэкордна малой за часы незалежнасці дэлегацыі. Усяго 17 спартоўцаў. Яны здабылі 4 медалі. Золата і срэбра у Івана Літвіновіча і Віалеты Бардзілоўскай у скоках на батуце. Срэбны медаль у весляра Яўгена Залатога. Бронза у цяжкаатлета Яўгена Ціханцова. Алімпійскі агонь пагас у Парыжы, але праз 4 гады яго запаляць у Лос-Анджелесе. Моцныя пажары на паўночным усходзе Іспаніі. Улады скіравалі для барацьбы з агнём пажарнікаў, а таксама верталёты, што скідваюць ваду на агнішча. Рызыка лясных пажараў у Іспаніі застаецца высокую з прычыны анамальна гарачага лета. Рубрыка без каментара. Абмежавалі наведванне лясоў і амаль ва ўсіх рэгіёнах Беларусі. Прычына – складаная пажарна-небяспечная абстаноўка. Адкрытымі застаюцца 12 раёнаў. Яны пафарбаваныя на мапе Міністэрства лясной гаспадаркі зялёным колерам. Астатнія жоўтыя тэрыторыі пад абмежаваннямі. Гэтак лясы можна наведваць для пешых шпацыраў і збору грыбоў ды ягадаў. Аднак нельга заязджаць у лясны масіў на аўтамабілі, распальваць вогнішча і пакідаць гаручыя рэчывы, якія могуць справакаваць самаўзгаранне. Літоўца Мантаса Даніелюса, якога вінавацяць у шпіянажы на карысць Беларусі, могуць прысудзіць да 11 гадоў пазбаўлення волі. Пра гэта паведамляе літоўскае выданне «Дэлфі». Канчатковы прысуд будзе вядомы 20 верасня. Паводле следства абвінавачаны з 2022 года пад выглядам юрыдычнай дапамогі беларускім актывістам у Літве збіраў на іх інфармацыю і перадаваў беларускай прапагандыстцы Ксеніі Лебедзевай. У сваёй прамове ў суде Даніэлюс фактычна прызнаў свае кантакты са спецслужбамі, аднак пры гэтым заявіў, што не лічыць добраахвотны збор інфармацыі шпіянажам. Яны загразлі ў звадах, інтрыгах, злосна адмаўляюцца вывучаць літоўскую мову і прапагандуюць ідэалогію літвінізму. Беларускія апазіцыянеры былі неймаверна адзіныя, калі трэба было выкрыць маё сяброўства з Лебедзевай, багіняй журналістыкі і тэлевізійнай дакументалістыкі, якая не раз бліснула крытыкай надраз апазіцыі ў сваіх праграмах. У Слуцкім раёне пры пажары загінула дзіця. 11-гадовы хлопчык згарэў у цюку саломы. Паводле папярэдняй інфармацыі, прычынай узгарання магло быць неасцярожнае абыходжанне з агнём. Паводле следчага камітэту падпал здзейснілі дзеці ва ўзросце ад 10 да 13 гадоў, якія гулялі каля сціртаў саломы. Адзін з хлопцаў чыркнуў запальнічкай, рулоны тут жа ўспыхнулі. Спачатку падлеткі спрабавалі самастойна патушыць пажар, але беспаспяхова. Затым сястра загінулага пабегла да бабулі і распавяла пра здарэнне. Жанчына неадкладна патэлефанавала ў МНС. Паводле мясцовага выдання «Слуцгорад» ратаўнікі доўга не маглі патушыць вогнішча, каб дастаць цела, бо моцны вецер раздуваў полымя. На выходных беларусы назіралі рэдкую з'яву – паўночнае ззянне. Кадры прыгожага неба апублікавалі ў суполцы надвор'я. Паўночнае ззянне маглі назіраць людзі, якія жывуць у прыватнасці ў Гомельскай і Гарадзенскай вобласцях. Відовішча справакаванае геамагнітнай бурай класу G2. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочу ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя навіны дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.